Мои самые ширые спачування Катерине Каханівській, самые ширые спачування добровольческому руху АУН, самые ширые спачування Украине. Потому что 10 червня загинул Микола Каханівський. Легендарный националист, человек-эпоха, політвязень, стваральник и кіраўнік Камітету вызвалення палітвязняў, стваральник и кіраўнік добровольческого батальона АУН, верный побратим, ширый христианин, человек, який своим жыццём здійсняў просто неимоверные рэчы. Микола Каханівський, в адрозненне ад іншых дзеячоў в Украіне, добра ведаў сітуацыю в Беларусі. Яшчэ толькі калі пачынаўся яго гераічны чын, яшчэ тады ён меў ліставанне з беларусамі, в тым ліку з тымі людзьмі, якія змагаліся з помнікамі Леніна, з тымі ідаламі, якія сёння стаяць в Беларусі. Я з ім пазнаёміўся пасля таго, як Міколу вызвалілі з СІЗА, куды ён трапіў, бо хацеў знесці помнік на Бесарабцы Леніна, які, врэшце рэшт, быў знесены па выніку рэвалюцыі годнасці. На акцыях кіевскіх салідарнасці з Беларусю Миколай Каханівський амаль што заўсёды выступаў. В 2011 годзе, калі в Киеве была шэраг акцый тыдня солідарнасці з Беларусю, намеснік старшыні руха солідарнасці разам Алесь Макаев і координатор Комитета вызвалення палітвязняў Микола Каханівський подписали официально партнерское пагадненне, потому что рух солідарнасці разам с момента свого заснавання заўсёды займаўся пытаннями палітвязняў. Микола Каханівський – герой революции годности. Ён стварыў и ачоліў першую сотню імя Евгена Коновальца, а по заканчэнню революции годности ён збройным чынам вёл змаганне з расійскімі акупантамі. Але ніколі не забуду, як 19 снежня 2013 года мы разом с Миколой казали со сцены Майдана про ту ситуацию страшную, якая есть в Беларуси. Патрабавалі вызвалення палітвязняў, патрабавалі свободы для Беларуси. И пасля людей повели на Лукашенковскую амбассаду. На великий жаль, Беларусь знаходится под владой банды. На великий жаль, мало людей в Украине ведают, что отбывается с Беларусью. А Миколы был страшный шлях на войне, потому что ему не давали стварыць нормальную войсковую адзінку. Его добровольческий батальон АУН героичный, але загинул Микола Каханівський як шараговый, потому что только шараговым ён мог быть уже пасля того, як здарился суд на Днепры и отбита была российская атака на Киев в лютым сакавіку 2022 года. Только такая посада была для одного из лидеров всего национального вызвольного руха Украины в ЗСУ. Страшно болюче, не хапае словаў. От імя всіх беларусаў я просто удзячны за тое, што зрабіў Микола Каханівський, за весь его гераічны чын. І Украіна гэта і Микола Каханівський. Таму слава Украине, слава нации. Нехай все думки Миколы, все его идеи будут ажыццёвлены в жыццё, бо ён паклаў сваё жыццё за Украину, и Украина вартая гэтага.
Шчырыя спачуванні ўсёй Украіне.